Владимир Ліпський. Мама. Молитва сина. У вушах мелодія Ігоря Лученка «Світанок». Здається, усе тіло набриняло гэтымі гуками. Здається, і у сьогоднішнім ранку світанку високо у небі кружать бусли. І з пісні, і не з пісні. Чим усхваляваны птушки, якія некалі, кажуть, былі чалавекамі. Яны збіраюцца ў вырай, а перад гэтым кругляюць над пустым гняздом. У ім былі жыццё, любоў, дзеці. Цяпер нікога і нічога. Нават лісце ападае з дрэў да вясны. Парыжылася нажаць, на якое ўсё лета сталаваліся буслы. Адкармілі дзяцей жабкамі, вужамі, аперыліся, узмужнелі буслікі і ўзмахнулі крыламі. Божа, увесь ранак у душы гучыць гэтая песня, і прырываюцца ў памяці асобныя радкі, ад якіх сціскаецца сэрца. Гэта наша пара, нас паклікала з дому дарога, а матулям пра нас будуць сніцца бясконцыя сны. Так і ў жыцці мама міла, пакуль у карыце мыла, а тады дзеці шукаюць свой вырай, сваю дарогу, а матулям застаюцца хваляванне, чаканне і бясконца трывожныя сны. З імі яны неўпрыкмет сівеюць, хварэюць і адыходзяць у вечнасць. І тады адусюль у бацькоўскую хату злятаюцца дзеці і радня на маўклівы развітанак. І толькі тады даходзіць да самых пятак, чаму кружыць бусіну над роднаю хатай. Як спадзеў, як цярпліва чакала нас матуля. І тут гэтая сумная мелодыя, гэтыя шчымлівыя словы Володзі Кляева. Усняўся над лесам світанак крылаты, і зорка ўпала, як крупля з вясла. Сёння, на ўзыходзе дня, усе клетачкі майго цела спявалі гэтую песню, а па небе плывуць белыя аблачынкі, як маміны гусці.